Эпізод 5. Гісторыя аднаго крадзяжу і дзвюх параў дамскіх туфлікаў. Працаўнік цырульнага салону «Кармен», размешчанага на вуліцы Каломенскай, не маючы чым заняцца, стаяў у адчыненых дзверах цырульні і, падстаўляючы бакі сонцу, разглядаў мінакоў і адначасова марыў. Яму мроіліся ўласны салон першай катэгорыі для мужчынаў і дам на вуліцы Губернатарскай, ці прынамсі недзе пасярэдзіне Захарыўскай, і каб туды прыходзіла шмат чыстых і шчодрых кліентаў. Цырульня, натуральна, была пабсталяваная паводле амерыканскага ўзору. Шыкоўныя крэсла, абабітыя скурай, як фатэлі ў зубных дактароў, люстры на ўсе сцены, усюды нікель, шкло і мармур. Ягоныя мары перарвала цікаўнасць да двух паноў, якія сышлі да дзвярэй насупраць паліцэйскага кааператыву. Абодва мужчыны былі прыстойна апранутыя і выглядалі вельмі салідна. Адзін з іх адамкнуў ключом, цырульнік не мог бачыць, што той зрабіў гэта адмычкай, дзверы і жэстам рукі запрасіў свайго падарожніка ўнутр. Разам яны зніклі ўсярэдзіне і прычынілі нават за сабой дзверы. Цырульнік больш нічога не пабачыў, бо ў салон уціснуўся кліент. Ён акурат быў антыподам чыстых наведвальнікаў з мараў цырульніка. Брудныя валасы старшма стаялі ў яго на галаве, а ў скудлачанай барадзе тапырыліся рудыя валасы, цвёрдыя, як стальныя пруты. «Падстрыгчы і пагаліць», – сказаў кліент. Цырульнік толькі ўздыхнуў і з роспачу ўзяўся за працу. Ён ведаў, што неўзабаве ягоныя рукі стануць ліпкімі ад тлустых, даўно нямытых валасоў, а з-пад пэндзліка для галення пры намыльванні будзе сцякаць бруд. Тым часам Янка Залаты Зуб і Філіп Лысы гэтак жа інтэнсіўна працавалі ў краме насупраць цырульні. Заданне яны распачалі амаль адначасова з цырульнікам, але працавалі не з агідай, а з прыемнасцю і велічэзным запалам. Праз чвэрць гадзіны яны расклалі на прылаўку і падлозе ўмела абгорнутыя паперай мяшкі і скрынкі з таварам. Паліцы ўжо былі пустыя. Калегі пачалі выносіць усё з крамы ў тыльны пакой, з якога было выйсце на падворак. Калі яны працавалі, у заднія дзверы нехта пастукаў. Раз доўга, другі раз коратка. Раз доўга, два коратка. Філіп адамкнуў дзверы. Усярэдзіну ўвайшоў Казік Марацкі. «Я прасачыў за імі да Хрышчэнскай вуліцы», – сказаў Казік. «Усё ідзе клёва». Казік меў на ўвазе кіраўніка кааператыву і дзвюх ягоных памагатых прадаўцоў, якія о 12-й гадзіне замкнулі дзверы, вывесіўшы за шклом кардонку з надпісам «З 12 да 2 абедзенны перапынак» і пашыбавалі ў паліцэйскую сталоўку на вуліцы Хрышчэнскай. Казік пайшоў за імі следам, каб ніхто з іх з нячэнку не звярнуўся, ненаўмысна забыўшыся нешта ў краме. А ў гэты час Філіп і Янка замкнуліся на ключ у памяшканні і заняліся ліквідацыяй кааператыву. Цяпер да іх далучыўся і Казік. Праца борза падыходзіла да канца. У той жа самы дзень аб 11-й гадзіне Баран зайшоў у чайную цыпу і усеўся за адным з столікаў у агульнай зале, не прабіраючы за стойку і сапраўднае памяшканне Пратона. Потым ён на вялікае здзіўленне папрасіў гарбату і булкі. Габрэйка мусіла адмыслова для яго паставіць самавар. А палове 12-й Баран еў булкі і запіваў гарбатай. Ён не спяшаўся, еў павольна, паліў цыгарэты і час ад часу пазіраў на гадзіннік. Роўна за чвэрць да 12-й пад вокны чайной пад'ехала вялікая платформа, запрэжаная дужым сівым канём. Вознік завярнуў на двор камяніцы, у якой знаходзілася чайная цыпы. Ён зрабіў кола па дзядзінцы і паставіў каня, падрыхтаваўшы яго да выезду на вуліцу. Потым ён завітаў у чайную, прысеў за асобным столікам і таксама папрасіў гарбаты і булак. Гэта быў Стась Рамізнік. Ён прывітаўся з Баранам, але яны рабілі выгляд, што не знаюцца. Баран неўзабаве заплаціў цыпу за пачастунак і выйшаў на вуліцу. Звярнуўшы на задворак і заскочыўшы потым наперад платформы, ён выехаў на вуліцу. А 12:20 Баран заехаў на дзядзінец, пры якім месціўся паліцэйскі кааператыў. На гэта абсалютна ніхто не звярнуў увагі. Зрэшты, фурманкі заязджалі сюды досыць часта, нікога гэта не дзівіла і не турбавала.
Злодзеі пачалі ўчатырох грузіць тавары на платформу. Не забыліся ні пра што. Яны забралі нават 2 вагі з гіркамі, шчотку, якой падмяталі падлогу, і дыванок з-пад дзвярэй для выцірання ног. Калі яны выйшлі, памяшканне было цалкам пустое. На дзвярах засталася адна аб'ява. З 12 до 12 абедзены перапынак. Гэта Казік Марэцкі не вытрымаў, каб не падурыць мянтоў. Таму ён дапісаў алоўкам перад двойкай лічбу 1. І выйшла, што перапынак трывае з 12 до 12, бясконца. А 12:40 з дзядзінца пры вуліцы Каломенскай выехала на праезную частку цяжка нагружаная платформа, вывозячы ўсе тавары і нават крамнае абсталяванне паліцэйскага кааператыву. А цырульнік з Кармен усё яшчэ мазоліўся, прыводзячы ў парадак галаву і бараду свайго кліента. Злодзеі даказалі, што яны найлепшыя майстры ў сваёй працы і здольныя вельмі эфектыўна і хутка стрыч і галіць, без мыла, ляза і нажніцаў. А 13:15 платформу разгрузілі ў адным з двароў на вуліцы Серпухаўскай. Тавары знеслі ў склеп, размешчаны пад жытлом скупшчыка. Адзін уваход туды быў са двара, другі з памяшкання. Філіп Лысы, Янка, Казік засталіся ў скупшчыка, каб паскладаць і падлічыць тавар для разліку, а Баран паехаў на пустой платформе ў бок нізкага рынку. Праязджаючы каля чайнай цыпы, ён заўважыў у акне Стася рамізніка. Баран кіўнуў яму галавой і паехаў далей. Стась заплаціў цыпе за ежу і выйшаў на вуліцу. Рамізнік дагнаў Барана недалеко ад базару. Той аддаў яму лейцы. «Як прайшло?» – запытаў Стась. «Як па нотах», – адказаў Баран. Баран развітаўся са Стасем і пашоў на Серпухаўскую да скупшчыка, а Стась паехаў дадому на Лагойскі тракт, дзе выпраг свайго каня з платформы шлем Гоя, запрог у фурманку, у якой зараз жа выехаў у горад. Некалькі разоў яго спрабавалі затрымаць пасажыры, але ён іх ігнараваў, накіроўваўся таксама на Серпухаўскую да скупшчыка. Паводле зладзейскіх правілаў, за тое, што ён знайшоў павозку, яму належала такая ж самая доля, як здзяйсняльнікам крадзяжу. Стась рамізнік даставіў дадому платформу шлем Гоя роўна о 2 гадзіне. У той жа самы час цырульнік з салону Кармен зноў стаяў у дзвярах і нудзіўся. Ён сачыў за мінакамі і марыў на гэты раз пра ўдалую жаніцьбу з багатай прыкраснай іншаземкай. І пра тое, як ягоныя калегі пазелянеюць ад злосці, калі ён нарэшце разбагацеўшы і напхаўшы поўныя кішэні грошай, адкрыў у Менску некалькі першакласных салонаў. Увагу цырульніка звярнулі на сябе кіраўнік кааператыву, перадавік паліцыі, апрануты па-цывільнаму, і 2 ягоныя памочнікі, паставыя, якія наблізіліся да дзвярэй кааператыву і адамкнулі іх. Была 2 гадзіна. Можа, пайсці да іх і запытацца, ці прадаюць цыгарэты прыватным асобам, падумаў цырульнік. Потым ён заўважыў, што кіраўнік кааператыву выбег з памяшкання на вуліцу і пачаў нешта выглядаць то справа, то злева. Маланкай да яго далучыліся і прадаўцы. Яны паводзіліся, паводле меркавання цырульніка, камічна. Аглядалі дзверы, ходнік, дарогу, збягалі назад, нават лаяліся. Цырульнік, назіраючы за гэтай сумятнёй, пачаў усміхацца. Калі начальнік заўважыў на дзвярах надпіс, які абвяшчаў, што абед трывае з 12 до 12, то проста ашалеў. Пачаў пагражаць кулакамі і крычаць: «Пачакайце, я іх засаджу! На 12 гадоў я ім дам! Я іх правучу!» Мінакі пачалі прыпыняцца, а цырульнік ад дзіўных паводзінаў паліцэйскага начальніка стаў не тое што усміхацца, а на ўвесь голас рагатаць. Начальнік заўважыў гэта і скочыў да яго праз дарогу, сціснуўшы кулакі. «А ты чаго смяешся?» «Я нічога». «Як гэта нічога? У змове, можа, быў з імі, а цяпер рагочаш?» «Я нічога не ведаю, пане афіцэр, пра што вы гаворыце?» «Кааператыў абакралі, разумееш? Ці бачыў там некага?» «Так, бачыў. 2 паноў каля 1 гадзіны ўвайшлі туды. Але гэта былі вельмі прыстойныя паны». «Зладзеі, халера, не паны, а ты маўчаў, што? Бачыў і маўчаў, га?» «Можа, змовіўшы быў з імі?» – заўважыў адзін з паставых. «Пэўна так.
Відаць, што гэта добры вылупак, а яшчэ і зубы скаліць. І цырульніка, які нават не думаў і не гадаў, забралі ў следчы аддзел на Серпухаўскай. Якраз недалёка ад дому скупшчыка, якому злодзеі перавезлі увесь паліцэйскі кааператыў. У следчым аддзеле цырульнік сядзеў амаль тыдзень, а зачыненыя кінцы цырульні Кармен панура пазіралі на замкнёныя каніцы паліцэйскага кааператыву. Праз некалькі дзён пасля крадзяжу ў кааператыве ў мясцовай штодзённай газеце апублікавалі малы фельетон аўтарства вядомага ў Менску сатырыка і гумарыста, які хаваўся пад псеўданімам Вова Крутіков. Фельетон меў назву «Паліцыя і злодзеі» ды заканчваўся наступнымі словамі. «Поўны паўкасці зварот я да вас кірую і шаноўных грамадзян жарона агітую, каб адданыя айчыне нашы абаронцы не трымцелі, не дрыжалі, стоячы ў старонцы. Трэба нам стварыць аддзелы, гуртавацца ў групы, ды са зброяю ў руках пільнаваць іх зубы, каб часіною ліхой злосныя зладзеі не сцягнулі паліцэйскіх, мужных і надзейных». Алік Баран прысвяціў шмат часу на поіскі добрай скуры для дамскіх туфлікаў. Яму быў патрэбны французскі вялюр чорнага і жоўтага колераў. Урэшце, абышоўшы ўсе легальныя крамы і лаўкі ў горадзе, ды наведаўшы ўсіх спекулянтаў, ён здолеў знайсці тое, што шукаў. Ён сам пайшоў да штэпара, які ў ягонай прысутнасці зрабіў 2 пары сапраўды першакласных загатовак на дамскія туфлікі. Гатовы тавар было куды лягчэй раздабыць. А гэта ўсё заняло шмат часу і нарабіла ваджніны. Цяпер Баран сядзеў у сваёй майстэрні і няспешна рабіў абутак для палкі. Хутчэй песціў яго, чым майстраваў, бо столькі душы ўкладаў у выраб кожнай дэталі, што здавалася, нібыта туфлі прызначаліся на нейкую выставу. Ён вызначыў сабе мэту, што туфлікі мусяць быць элегантныя, зручныя, трывалыя і лёгкія. Каб гэтага дасягнуць, трэба мець вельмі добрую скуру, добра дапасаваныя паводле памеру нагі шавецкія капыты і не шкадаваць часу на працу. Алік Баран навучыўся шавецтву ў вязніцы, як і некаторым іншым рамёствам, сталярству, пляценню кашоў і крыху кніжнаму пераплёту. Калі ён сядзеў у першы раз, то блатныя калегі, каб выцягнуць яго з адзіночкі, заказалі галоўнаму наглядчыку, што ў левым крыле першага блоку ў камеры нумер 72 сядзіць добры шавец жаночага абутку. Менавіта такі адмысловец быў патрэбны ў тарымнай майстэрні. Адначасова Аліка Барана паінфармавалі пра гэта праз баландзёра. Галоўны наглядчык назаўтра наведаўся ў камеру да Барану і запытаў, ці ён шавец, чым спецыялізуецца і дзе працаваў на волі. Баран вельмі ўпэўнена адказаў згодна з указаннямі зычлівых калегаў. Назаўтра Барана забралі ў майстэрню. Наглядчык адвёў яму месца, выдаў скуру і капыты на пару жаночых чаравічак. Сам ён рэдка з'яўляўся ў майстэрні. Раніцай прыводзіў сюды вязняў-шаўцоў, збіраючы іх з усей цюрьмы, а ўвечары адводзіў па месцах. У майстэрню залятаў час ад часу, каб раздаць заданні, замовы, забраць работу, прынесці новую, забяспечыць майстэрню прыладамі, матэрыяламі і дадаткамі. Акрамя гэтага, ён мусіў бегчы ў горад па розныя набыткі або ў канцылярыю, куды яго выклікалі па справах майстэрні. Таму нічога дзіўнага, што ён цягам доўгага часу нават не заўважаў няўмельства Барана. Калі наглядчыка не было, то калегі-шаўцы бралі работу Барана і выконвалі яе. Калі ў майстэрню часам залятаў наглядчык, то бачыў, што Баран, як і рэшта шаўцоў, сядзіць у фартуху на сваім месцы. Баран жа, пабачыўшы начальства, спыняў працу і круціў цыгарэту або ішоў у прыбіральню. А час ад часу ён аддаваў наглядчыку добра зробленую работу. Злодзеям такая містыфікацыя была таксама выгаднай. Баран быў паследным, а ў турмах царскай Расіі плацілі шаўцам за працу паводле наступнага разліку. Падследным вязням 60 копеек з 1 рубля, крымінальным вязням 50, катаржнікам 40. Таму Барану давалі больш грошай, чым ягоным калегам, якія ўжо мелі прысуды. Вязні з іх майстэрні харчаваліся разам ды супольна куплялі ежу. Таму нічога дзіўнага, што ўмелы шавец, які быў катаржнікам,
здаваў наглядчыку 2-3 пары новага абутку на тыдзень. А баран здаваў штотыдзень ад 5 да 7 параў. Спачатку баран толькі адбіваў скуру, потым падбіваў цвікамі падэшвы. А з цягам часу навучыўся ўсёй творчасці. Праз год ён быў ужо цалкам добрым майстрам і да канца 2-гадовага выраку заставаўся на лепшай працы, вырабляючы дамскі абутак, і пазнаёміўшыся шаўцамі з розных польскіх і расійскіх гарадоў, ён авалодаў рознымі спосабамі пашыву абутку і стаў сапраўдным умельцам. Адразу баран пачаў рабіць туфлікі з жоўтага велюру. Ён абраў спартовы фасон. Невысокі абцас, шырокі носік, салідная падэшва. Можа, больш пасавала для гэтай мадэлі хромавая ці скура ці шаўровая, але баран аддаў перавагу велюру. Ён вельмі адказна падышоў да працы, абутак удаўся зграбны у цёмна-карычневым адценні. Затым ён узяўся шыць элегантныя туфлікі з чорнага велюру. Яны мелі высокі французскі абцас, вузенькі носік і спражкі з лакаванага паска. Ён рабіў гэтую пару як ювелір, вельмі далікатна і тонка, і ў выніку атрымаліся незвычайныя туфлі ад цацачкі. Зрабіўшы абедзве пары, ён паставіў іх на стале і любаваўся. Гэтыя 2 пары былі найпрыгажэйшай ягонай працай за ўсё жыццё. Яны былі для Павы, Паўлі, Паўлінкі. Баран ніколі не смяяўся ад душы, часам ён толькі пракідаўся, што смяецца. Нават усміхаўся ён рэдка. Цяпер, гледзячы на эти цацкі, ён шчыра цешыўся, ягоны твар і вочы смяяліся. Смяялася нешта ў яго грудзях, у сэрцы. Што можа параўнацца з радасцю чалавека, які зрабіў нешта добрае таму, каго сапраўды кахае? У баляў часта узгадвалі барана, які даўно ўжо ў іх не паказваўся. Яны рабілі розныя загадкі, куды той мог падзецца. Чакалі яго кожны дзень. Паўлінка шмат разоў прыходзіла вечарамі, каб аддаць яму кашулю, вышытую старанна, але без густу. Яна сядзела па некалькі гадзін, а яго ўсё не было. Урэшце ён з'явіўся. Завітаў не ў ботах і фрэнчы, які прыходзіў заўсёды, а ў элегантным гарнітуры, туфлях і капелюшы. З сабой ён прынёс акуратна абкручаны паперай пакунак, туфлі для Паўкі. Удома была толькі Лідзія, якая вельмі прыветліва яго спаткала. «Дзе ж вы прападалі, а мы столькі часу вас чакалі, і Паўлінка штодзень прыходзіла. Мы ўжо думалі, што можа няшчасце якое». «Інтарэсы», – уздыхнуў баран. «Відаць, добрыя інтарэсы пан робіць», – сказала Лідзія. «Такі гарнітурчык гожы». «Звычайны», – адказаў баран. «У нашай прафесіі усяляк бывае». Прыйшоў уладзь заяц. Радасна і нязграбна ён павітаўся з баранам. «Як там мілы?» – запытаў яго баран. «Мілы, мілы, мілы», – паўтараў уладзь. Уміг ён залез пад печку і выцягнуў сабаку, які ўвесь час намагаўся ў яго ўкусіць і глуха бурчэў. Баран узяў сабаку на калені і уважліва яго аглядзеў. Мілы паправіўся. Ягоныя раны загаіліся, жэрдзь набрала блеску. Толькі хадзіў няўклюдна, нібы кульгаючы. Зламаная лапа не вельмі добра ў яго зраслася і была дэфармаваная. Сабака на каленях барана не пераставаў бурчаць, але хутка супакоіўся і нават не спрабаваў яго хапнуць. Ён толькі прыціскаў вушы, калі баран паволі гладзіў яго па галаве. «Ось, вас і не чапае», – сказала Лідзія. «А нам даткнуцца не дае, вырываецца і грызе». Баран быў засмучаны, што Паўлінка не прыходзіць, сказаў пра гэта Лідзіі. «Можна яе паклікаць», – сказала жанчына. «Вось уладзь мог бы падскочыць, нібыта я яе клічу». Уладзь, не чакаючы просьбы, узяў шапку і выйшаў з хаты. Баран пачаў вельмі далікатна распытваць Лідзію пра сям'ю Хурдзічаў. Лідзія ахвотна балбатала і павяла барану шмат цікавага. Ён дазнаўся, што Паўшын бацька мае цяжкую руку, трымае дзяўчыну на кароткай прывязі. Працуе ён цесляром і разводзіць галубоў, да якіх мае вялікую слабасць. «Любіць галубкоў», – канстатаваў голас баран. «Яшчэ як.
За голубам і на дах, і ў пекла палезе, як дзіця з імі. Шмат іх трымае. І не палічыць. Усё падстрэша, гандлюе імі, выменьвае. А як надарыцца нагуда, то і ўкрадзе. Гэтулькі разоў ужо судзіўся. Баран занатаваў гэта сабе ў памяці. Ён сам некалі любіў галубоў і разводзіў іх. У гэтай справе ён разбіраўся добра. Але тое было яшчэ ў маладосці, потым ён зрокся гэтага спорту. А гарэліцу стары любіць? Выпытуваў баран у Лідзіі. А так сабе, п'е часамі з гасцямі, але бывае, так вочы заліе, што ўсе з хаты ўцякаюць. Бушуе, выяў баран. Яшчэ як, не дае спуску, барані Божа, калі хто пад руку трапіцца. У памяшканне ўвайшла Паўка. Барану здалося, што разам з ёй з'явілася сонца. Ён устаў. Трымаючы на адной руцэ мілага, іншай ён прывітаўся з дзяўчынай. Пакінуты без увагі, сабака падлаўчыўся і цапануў дзяўчыну зубамі каля локця. Паўця залямантавала і адскочыла назад. Вось паскуда! Гэта ён больш ад страху, смаркачы хацелі яго забіць у двары. А цяпер ён усіх баіцца, бараніў свайго любімца баран. Ён занёс сабаку пад печ і агледзеў паўлінчын локаць. Сукенка была цэлая, а на скуры віднеліся невялічкія сляды зубоў. Паўця супакоілася. Праз момант шуфляды стала яна дастала кашулю, якую вышыла для барана. Алік быў у захапленні. Яму спадабаліся і ўзор вышыўкі, і падабаныя колеры. Але найбольшай каштоўнасцю было тое, што гэта менавіта для яго зрабіла Паўця. Баран адклаў у бок кашулю і разгарнуў свой пакунак. Ён выняў адтуль пару спартовых туфлікаў і ўручыў паўлінцы, жартаўліва прыгаворваючы. Шытыя і кутыя, на чэрвень і на люты. За гэта я не ручаюся. Ён стукнуў пальцам па падэшве. За гэта таксама, дакрануўся рукой да верху туфляў. Але гэта, ён паказаў пальцам на шнуроўку, будзе насіцца, пакуль не падзярэцца. А як на сцяне павесіце, то 10 гадоў пратрымаецца. А цяпер маю для вас яшчэ нешта ў прыдачу. Ён выняў другую пару туфлікаў на французскіх абцасах. Паўка з румянцам на твары паглядзела на абутак. Ён падабаўся ёй неверагодна, але яна не ведала, як за яго заплаціць. Папярэдне не было мовы пра плату, а цяпер яна разгубілася. Баран адчуў яе настрой, свабодна ды весела сказаў. Гэтыя 2 пары я дару за вышыванне маёй кашулі. Не можа быць, гэта ж адзін бог ведае, колькі каштуе. Не, лухта, мне скура танна абышлася. Яна яшчэ перадваенная, а работа то так, моя. Хачу пахваліцца. Мо рэкламу мне зробіце. Лідзія гучна і неяк неразмерна, што межавала са штучнасцю, выказала захапленне туфлікамі. Што за прыгажосць, нідзе раней такога не бачыла. Але ж з вас і майстар. Падаўшыся ўгаворваннем барана, Паўка прымерала абедзве пары. Яна крыху прыкідвалася збянтэжанай, але ў той жа час ей не было трэба асабліва старацца, бо яна насамрэч саромелася падзёртых на пятах панчох. Баран гэта заўважыў і падумаў, вось нябога, нават панчох прыстойных не мае. Барану ўдалося намовіць паўлінку, каб яна перастала пераймацца, ды прыняла абедзве пары туфлікаў. Ён прапанаваў, каб за гэта яна вышыла яму яшчэ некалькі кашуль. Дадаў, што вышыванне займае больш часу, чымся ягоная праца з абуткам. Урэшце ён адвёў яе дадому, а каля брамкі ўручыў загорнутыя ў паперу туфлікі. Дзяўчына на развітанне моцна паціснула яму ладонь. Прыйдзіце, калі ласка, ў нядзелю пасля абеду да ўладзе. Можа, выйдзем у кіно альбо на шпацыр? Прасіў баран Паўку ціхім, поўным чуласці голасам. Добра, паабяцала дзяўчына і пабегла дадому з пакункам у руках. Баран упершыню ў жыцці пачуваўся сапраўды шчаслівым,
Дадому ён ішоў сляпянскай вуліцай, не пераставаў усміхацца. У ягонай галаве шумела, як ад гарэлкі, а на ўснах блукала усмешка. Ён некалькі разоў глыбока ўздыхнуў, а потым, нават нечакана для сябе самога, пачаў спяваць. Эх, яблычак, поўны мёду, кахаю я дзяўчыну, ды люблю свабоду. Гэты куплет вырваўся з яго сярод ночы як крык шчасця, як выклік тым сілам, якія вызначаюць, каму паслаць каханне і свабоду.